Сёлетняя канферэнцыя адметная. У наступным годзе рэжым плануе правесці так званыя выбары. Нам важна выпрацаваць агульную стратэгію дзеянняў. Важна зафіксаваць, што падзеі 2020 года не былі выпадковымі. Рэжым ніколі ўжо не атрымае падтрымкі большасці грамадства. Мы працягваем працу. Як бы гэта цяжка не было, якой бы не была стомленасць, колькі пагроз мы не атрымлівалі. Мы змаглі пабудаваць 3 інстытуты, якія дзейнічаюць. Прэзідэнт-элект, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада. Яны прадстаўляюць дэмакратычную большасць Беларусі, у тым ліку на міжнароднай арэне. Яны робяць унёсак у тое, каб сітуацыя ў Беларусі змянілася, і іх важна умацоўваць. Наяўнасць інстытутаў сведчыць, што нам удалося аб'яднацца насуперак усім чаканням рэжыму. Мы разумеем, што дэмакратыя будуецца на плюралізме меркаванняў. Абмеркаванні, палярныя пазіцыі, розныя падыходы – гэта перавага дэмакратыі, бо менавіта так выбудоўваюцца рашэнні, якія прымае большасць. Але не варта забываць і тое, для чаго гэта робіцца, якая ў нас мэта. Агульная мэта – лепшая будучыня для нашай краіны. І менавіта на тым, што нас аб'ядноўвае, важна будаваць працу сёння. Заклікаю прымаць удзел у канферэнцыі. Калі вы не зможаце удзельнічаць офлайн, глядзіце трансляцыю. Усе гэтыя, як і шмат іншых актуальных тэм, будуць абмяркоўвацца на панельных дыскусіях, і вы будзеце мець магчымасць каментаваць і выказваць свае думкі.